Пам-пам-пам. Відзік. І пагаворам пра яшчэ адну прыблуду штучнага інтэлекта, якая завецца Rabbit R1. Мы з табой абмяркоўвалі, зноўку з намі Маркус Браунлі, амерыканскі блогер, Друг трэцім. наш. Пастаўшчык інфы для відзіка. Трэба яму напісаць, падзякаваць. Займіся гэтым, калі ласка. Окей. Гэтым разам ён аглядаў Rabbit R1, і гэта адна з тых прыблудаў, якую прадэманстравалі ўпершыню на CES, калі я не памыляюся, гэта Consumer Electronic Show, якое праходзіць у Лас-Вегасе, чуть не сказаў, не ў Вегасе, што вспомніў, што яшчэ пакуль апакаліпсіс не наступіў. Вось, і гэта такі прыгожы, вельмі яскравы дэвайс з маленькім экранчыкам, і ў гэтым дэвайсе ўбудаваны штучны інтэлект, памочнік, які павінен табе чымсьці дапамагаць, адказваць на твае пытанні, заказваць табе таксі ці дастаўку ежы, уключаць музыку на Spotify, калі ты пра гэта папросіш, таксама праз галасавы інтэрфейс. Ну, тут ёсць, дарэчы, і звычайны UI, графічныя, але гэта не галоўная фішка, на якую рабілі упор стваральнікі Rabbit R1. І ўжо ўсе, хто мог, толькі аглядзелі гэты Rabbit R1. І, на жаль, ён апынуўся, лічы, што яшчэ горшым, чым мінулы Human AI Pin, які мы таксама з табой ўжо абмяркоўвалі. Яшчэ адзін памочнік у штучным інтэлекце. Памочнік, пра якога мы не прасілі, называецца. Ну так, дакладна. І вельмі дрэнныя водгукі на гэты дэвайс, таму што ён проста не у большасці выпадкаў ён проста не выконвае нейкую сваю працу, тое мінімальнае, што ад яго патрабуецца. Адзін з журналістаў, я там чытаў, ён калі ты фатаграфіруеш штосьці на гэтую прыблуду, то можаш нібыта спрасіць, што гэта, што перада мной, і яна табе раскажа, што ты там трымаеш у руцэ, ці што ты там бачыш, ці дзе ты знаходзішся. І так ён фатаграфаваў Дарыта, такія трохвугольная ежа, прыкуска. І заўсёды гэты Rabbit R1 яму казаў, што гэта така, зусім іншая ежа. І так ён і не змог ад яго дабіцца нейкай праўды. І мне гэта нагадала, ну і такіх памылак вельмі шмат, яны значныя, часам, як вось зараз гэта дэманструецца, гэта зусім іншы. Тут напісана, што гэта Swiss cheese plant нейкі, але гэта кафейнае дрэва, і нават далёкі, пэўна, ад усіх гэтых раслін чалавек будзе ведаць, што гэта ўсё ж такі кофе. Вось, але штучны інтэлект гэтага не ведае, і ў шмат якіх выпадках ён памыляецца, і мне гэта нагадала, я не ведаю, ці глядзеў ты серыял «Кремниевая долина»? Ці чуў што-нибудь пра такое, не? І там... Пра даліну, канешне, чуў, а пра серыял не чуў. Нават. Не, чуў, ты нешта пра яго гаварыў ужо, падаецца. Так, гэта вельмі круты серыял пра айцішнікаў у Сіліконовай даліне. Ён вельмі смешны, там здымаецца Цзань Ян, так, як Янг, здаецца, так. Так, вось гэта вядомы такі амерыканскі комік, якога, дарэчы, Вожык любіць перакладваць. Ён у ім здымаўся, і ён у гэтага Цзань Янга ён жыў разам з вось гэтым мужчынай у яго доме. Гэта быў нібыта стартап-хаб, стартап-камбінатар, інкубатар, у якім розныя айцішнікі рабілі свае нейкія там праграмы. І гэты Цзань Янг рабіў праграму, якая умела распазнаваць ежу. Калі ты даеш фотаздымак ежы, яна умела яго распазнаваць. Але яна распазнавала толькі ці гэта хот-дог, ці гэта не хот-дог.
То бок калі гэта быў здымак хот-дога, яна казала гэта хот-дог. Калі гэта быў сабака, яна казала гэта не хот-дог. І так з усімі астатнімі здымкамі гэта такім чынам працавала. Потым, дарэчы, ўсё ж такі гэты стартап выстраліў, таму што яму знайшлі прымяненне ў розных чат-рулетках для таго, каб баніць людзей, якія свае пісюны ў камеру савалі падчас размовы. Ўсё ж такі апынулася карыснай гэта напрацоўка. І вось менавіта Rabbit Air One і увогуле ўсе гэтыя штучныя інтэлекты, якія вельмі шмат блюзняць, яны мне нагадваюць гэты серыял, таму што там таксама было пра вось такога кшталту бязгуздыя, непатрэбныя рэчы часта, якія у гэтым свеце інвестараў, галоўнае, каб гэта было нешта хайповае, такое цікавае, на чым умоўна можна нават не зарабіць, а просто да якога можна на які можна атрымаць бясплатныя грошы, і гэтыя грошы затым нейкім чынам цёпла на душы робіцца, калі я чую это бясплатныя грошы. Ну, так. Вось. І у гэтага рэбіта ўсё вельмі дрэнна, як я ўжо казаў, выніку з гэтым са зрокам усё дрэнна, але ён жа яшчэ падаваўся як памочнік са штучным інтэлектам, які large action model. Калі звычайна ўсе гэтыя чат GPT гэта LLM, large language model, яны працуюць з тэкстамі, перапрацоўваюць тэксты, нешта на аснове гэтых тэкстаў робяць, ствараюць контент умоўна, то Rabbit Air One ён падаваўся як такі дэвайс, які тэксты перапрацоўвае ў экшн, у нейкія дзеянні. І там, прынамсі, павінна была быць нейкая інтэграцыя з сервісамі таксі Uber і замовы ежы DoorDash, але праз тое, што я чытаў на The Verge, у першых людзей, хто гэтым карыстаўся, яны проста не змаглі прымусіць гэтую прыладу штосьці заказаць ці выклікаць таксі. Заўсёды нейкія там праблемы ўзнікалі, нейкія памылкі выскоквалі, і так нічога добрага не дамагліся. Таксама тут нібыта ёсць інтэграцыя з Spotify, але калі ты размаўляеш з этой прыладай, яна не заўсёды разумее, што ты хочаш насамрэч. Ты там можаш папрасіць уключыць плейліст свой нейкі канкрэтны, як ён у цябе называецца, але яна пачне шукаць нейкую песню, якая так называецца, і замест плейліста яна табе ўключае песню ці проста нейкага выканаўцу па гэтай песні. Карацей, вельмі часта дапускае вось такія бленды, вось такія памылкі. І што яшчэ больш такое цікавае і што выклікае ўжо, як бы гэта сказаць, выклікае спрэчкі пра тое, ці патрэбныя ўвогуле прылады такія. Таму што апынулася, што Rabbit Air One, па сутнасці сваёй, гэта Android праграма. Праграма на Android, якая асноўны экран якой вось тут паставіць просто сабе на тэлефон, і будзе ўсё тое ж самае. Так, таму што умоўна гэта абалонка нейкая андроідаўская на вось гэтым непасрэдным дэвайсе. Але ты можаш, дарэчы, хтосьці так зрабіў, просто нейкім чынам выдралі APK-шку гэтага файла, гэтай Rabbit OS, як яны яе называлі, і усталявалі на Pixel 6, здаецца, і нават вялікая частка з функцый, з якімі працуе Rabbit Air One, яна апынулася працавітай і на смартфоне. То бок гэта Android. Карацей, гэта не. То, як мы ўжо гаварылі пра тое, што спачатку працэс эвалюцыйны тэхналагічны ішоў да збірання ўсяго ў адно, то бок там розныя прылады, якімі мы карысталіся да таго, як прыдумалі, вынайшлі смартфоны, там розныя калькулятары, гадзіннікі і розныя рэчы, якімі мы карысталіся, іх сабралі ў адным месцы. Все,
і гэта стала карысна. Тыпу, у цябе ёсць смартфон, у ім ёсць усё, калькулятары, гадзіннікі і ўсё астатняе. А цяпер наадварот, каб далей нічого прыдумаць не можам, таму будзем што? Правильно, разбіраць узад. Зноў будзем вылучаць гадзіннікі, будзем вылучаць калькулятары, розныя АПКшкі, праграмы, ўсё ў асобныя прылады. Ну, цікавая думка. Сапраўды. Пайшло на разборку. Вось, і паміж гэтымі ўсімі, ну, гэты інфаповад, ён, зразумела ж, справакаваў размову пра тое, ці патрэбна ўвогуле гэта ў якасці асобнай прылады нейкай. Чаму не зрабіць адразу праграму на тэлефоне? З іншага боку, і тут даволі складана нейкім чынам гэта ўсё прывесці да такой нейкай канкрэтнага адказу, таму што канкрэтнага адказу ні ў кога па-добраму няма, усіх ён будзе нейкі свой, але карацей, яны маглі зрабіць праграму для смартфона. Хутчэй за ўсё, яна бы атрымала менш грошай на тое, каб стварыцца. Гэта прыблуда каштуе $200, вы бы хутчэй за ўсё заплацілі менш за тое, каб ёй карыстацца, хаця, зразумела, гэта ўсё было па падпісцы. Але з іншага боку, у вас бы ў руках не было вось такога прыкольнага дэвайса за $200, нечага зусім незвычайнага і новага, даволі таннага, даволі прышпільнага. Зразумела, яно не працуе, але вось як тэхнаэнтузіаст мне падабаецца, як гэта ўсё выглядае, як гэта ўсё зроблена. Яно мне чымсьці нагадвае, не ведаю, гэтыя CD ці касетныя плееры Sony, якія існавалі даўным-даўно. Это прыкольнае пачуццё таго, то ты трымаеш некую тэхніку ў руках і ты можаш з ёй узаемадзейнічаць. Таму што тэлефоны, па праўдзе кажучы, крыху падзадзяўблі, яны ўсе аднолькавыя, яны амаль што нічым не адрозніваюцца. А калі вось ёсць такі dedicated девайс, які вось пад канкрэтную некую там твою задачу. Тыпу, ты хочаш сказаць, што, напрыклад, калі ты браў свой сідзюк калісьці, то ты адчуваў, што зараз я буду слухаць музыку. Ну, ты адчуваў вайбы таго, што зараз будзе музыка. І вось ты ў руках трымаеш музыку, вось дыск, вось музыка, і ты апранаеш наушнікі, ўсё, і ты як бы ўвесь у музыцы. А зараз ты можаш любы момант, вось гаварыў, там, глядзеў на гадзіннік, глядзеў, сядзеў ў інтэрнэце, націснуў кнопку, у цябе пайшла музыка, і нібыта губляецца вось гэты увесь вайб. Ну так. Вайп, вось калькулятары. Ты ўспомні, якія былі раней гэтыя гадзіннікі з калькулятарамі. Класная штука была, калі ты мог адкінуць гэты умоўна экран. Нет, гэта для багатых. У вас там такое было ў Вашмянах? Нават не Вашмянах, гэта яшчэ глыбей у вёсцы было. Я не памятаю, адкуль гэты гадзіннік быў і чый ён быў, але гэта было вельмі смешна. Я ця зразумеў. Слухай, у мяне, дарэчы, пытанне цікавае. Ну, можа быць цікавае. Я лявша. Я гляджу, што гэтая прыблуда мае адзін экран з гэтага боку і клавіша справа. Так. Я падумаў, што я спачатку хацеў сказаць, ладно, не для лявшы. Потым думаю, так, пачакай, я лявша, але я таксама тэлефон трымаю ў правай руцэ і карыстаюся правай рукой. Ты ж таксама правай рукой, правильно? Ну так. Так, то есть ты правша, ты ўсё ў правай руке ў руцэ трымаеш, я лявша, таксама тэлефон трымаю ў правай руцэ і ўсё раблю правай рукой. То бок гэту прыблуду я таксама бы браў у правую руку. Але ў мяне ўзнікла пытанне для нашых гледачоў. Хто сярод вас лявша і хто з вас карыстаецца смартфонам у левай руцэ? То бок гэта думка больш да таго, што мы ўзялі тэлефоны ў правыя рукі, простое, што ўсе, мы бачылі і ўсе, як бы ўсе бралі ў правую, таму што ўсе трымалі ў правай руцэ. Як гэта працавала? Вось мне просто цікава, як мы да гэтага прыйшлі, ці можа гэта я адзін такі прыдурачны, а ўсе лявшы нармальна. Збірайцеся, адказвайце. Прыйшоў час. Наш час прыспеў. Дайце адказ, калі ласкава, якой руцэ вы трымаеце свой смартфон. Калі ім карыстаецеся, можа вы можаце ў дзвюх руках, таму што зараз уявіў, як я у левай руцэ трымаю, мне ўсё роўна неяк незручна. Хаця пішу левай, і мышкай у левай, і ўсё. Ось, так што я да таго, што калі ў цябе ты левой рукой трымаеш дэвайсы, як табе карыстацца гэтым рэбітам? Ніяк. Ці табе трэба ім карыстацца не так, як усім, то бок табе трэба гэта колца круціць ззаду. То бок ты трымаеш у левой руцэ, казальным пальцам ты яго агінаеш ззаду, і ззаду вось гэта колца
пракручваеш, у іншы бок атрымліваецца. Карацей, нейкая дзіўная рэч. Вось, але мы, зразумела, не набудзем. Так. Ну, прынамсі, пэўна, утлічваючы, што там за 100 тысяч было перадзаказаў на гэтую рэч, то, я думаю, на якім-небудзь eBay, калі вельмі захочацца, то... На eBay і мусіме месца. Так. Дарэчы, я зараз просто для цікаўнасці глянуць. Хутчэй за ўсё ён тут будзе, але будзе... Калі было перадзаказаў было 100 тысяч, я думаю, што яны свой стартап ужо адбілі. І можна з гэтымі грашыма ўцякаць. Так, іх не хвалююць ні агляды ў Ютубе, не то, як яна там працуе, ні падтрымка, ні гэта, нічога. Дарэчы, 96... ну гэта аукцыён, добра. Ну яшчэ і шыпінг 30 баксаў з United States. Ну, можна, калі хочаш, вось за 700 баксаў можаш купіць. За 200 не хочу, за 800 давай, везіце. Ну, так. Карацей, можна знайсці, калі вельмі хочацца, але это будзе каштаваць ужо, зразумела, не 200 баксаў.